Размова пойдзе пра аднаго чалавека, якого звалі Эдвард О'Рурк. Само это імя Эдвард О'Рурк, яно зусім не беларускае, не польскае, а далей вынікае цікаўнасць, адкуль жа ён такі ўзяўся. Гэты чалавек, які нарадзіўся пад Наваградкам, але стаў вядомым каталіцкім біскупам, адной з ключавых постацей у рэалізацыі ўсходняй палітыкі каталіцкага касцёла пасля Першай светнай вайны. І мне здаецца, што вельмі цікава разабрацца з яго ідэнтычнасцю, таму што пра яго неяк вельмі цяжка было сказаць, хто ён такі. Калі ён прыехаў у Данцыг у 22-м годзе, то немцы думалі, хто гэта, ці ён немец, ці ён паляк. Палякі думалі, ці ён немец, ці ён паляк. Ёсць вядомая цытата, дзе ўжо пра яго казалі, што ён з рускімі быў рускім, з палякамі палякам, з немцамі немцам. Але насамрэч мы разумеем, што ён быў у першую чаргу ірландцам. І тады паўстае пытанне, агулам адкуль узяліся О'Руркі на тэрыторыі Беларусі. Гісторыя гэтага рода яна досыць складаная, і калі мы будзем абапірацца на уласную сямейную гісторыю, якой вельмі у тым ліку цікавіўся Эдвард О'Рурк, ён апублікаваў зборнік матэрыялаў па гісторыі О'Руркаў у Данцыгу ў 1925 годзе. Праўда, у адзіным асобніку гэты асобнік захоўваецца зараз у Нацыянальнай бібліятэцы Ірландыі. І згодна з гэтай сямейнай гісторыі, агулам О'Руркі выводзіцца з каралеўскага роду, дзе пачынальнікам быў першы хрысціянскі кароль Ірландыі Брайан Конахт, які быў ахрышчоны святым Патрыкам. То есть мы разумеем, што прынамсі па родаводу амбіцыі ў гэтага роду былі вялікімі, но я не магу сказаць, наколькі это было праўдзіва, таму што это трэба быць ужо рэальным спецыялістам па гісторыі Ірландыі, але мы можам сказаць, што прынамсі можам дакладна вылічыць да сярэдзіны 18 стагоддзя, калі адзін з пратапластаў гэтага роду, Карнеліус О'Рурк, разам са сваім братам, яны пакідаюць, па-першае, Ірландыю па-за, скажем, прыгнёту англічан, і перабіраецца ў Францыю, дзе ўладкоўваецца афіцэрамі ў французскую армію, але потым перамяшчаецца ў расійскую імперыю, дзе ім прапаноўваюць лепшы заробак. І, уласна, Карнеліус О'Рурк, ён ваюе і сканчае сваю, так скажем, службовую кар'еру ў якасці каменданта Дерпта, то есть это сучасны Тарту. Яго сын, Джозеф О'Рурк, у дадзеным выпадку вы можете бачыць яго партрэт, таксама робіць вайсковую кар'еру, это агулам характэрна для гэтага роду, яны ўсе былі элітнымі вайсковымі афіцэрамі, і ён, скажем, ужо займае такія ключавыя генеральскія пазіцыі ў расійскай арміі, то бок ён ваюе ў Турцыі, і, напрыклад, у Сербіі да гэтага часу захоўваецца помнік, які пастаўлены Джозефу О'Рурку у пачатку 20-го стагоддзя за перамогу над турэцкай арміяй. У 1812 годзе яго з Малдовіі і Валахіі перакідваюць ужо, скажем, у нашай краі, таму што вайна з Напалеонам, і пры адступленні арміі Напалеона ён кіруе кавалерыйскім авангардам расійскай арміі, якая пераследуе адступаючых французаў. І вось, я на дадзеным выпадку, напрыклад, прывёў некаторыя цытаты з вайсковых хронік, мы бачым, што па сутнасці генерал-майор О'Рурк і браў удзел у тым ліку у вайсковай кампаніі на тэрыторыі Беларусі. Чаму это цікава? Таму што па сутнасці, калі ён ужо вырашыў пайсці ў адстаўку, то набывае маёнтак нідзе, а власна пад Наваградкам у той мясцовасці, дзе ён ваяваў у 1812 годзе. Я не ведаю, ці ўсе з вас былі ва Ўселюбе. Гэта невялічкае мястэчка, якое больш вядомае
сваім старажытным касцёлам, адным з першых самых старых касцёлаў у Беларусі. Гэты маёнтак быў выкуплены Джозефам Оруркам. Ну, дарэчы, забыўся сказаць, што гэты партрэт, гэта партрэт, які быў выкананы мастаком Джонам Доу і знаходзіцца ў Эрмітажы. Там ёсць такая галерэя славы расійскіх генералаў вайны, напалеонаўскай кампаніі. Я туды прыходзіў, так, сапраўды, там гэты партрэт вісіць, яго адтуль там і сфотаграфаваў. І Джозеф Орурк набывае ўселюб, будуе там палац драўляны і у тым ліку будуе вось гэту капліцу-пахавальню, якая на здымку, яна да гэтага часу захавалася побач з касцёлам. Я, калі быў ва ўселюбе, пробашч паказваў, што ёсць падземны ход з касцёла да гэтай капліцы-пахавальні. Ён вядзе, але адзінае, што туды не пускаюць, бо правілы бяспекі, так, то есть яго трэба нейкім чынам тады аднаўляць гэты падземны ход, зараз там небяспечна. І саму капліцу не пускаюць, бо, як і многія капліцы-пахавальні на тэрыторыі Беларусі, яна была панішчаная, і да гэтага часу таксама яна не адноўленая. Але сама капліца захавалася, адзінае, што палац Оруркаў драўляны, ён згарэў не так даўно, у 2012 годзе, і фактычна там захаваўся толькі парк, разбіты Оруркамі, і нейкія парэшткі гаспадарчых пабудоваў. Але такой нейкай спадчыны ад іх у дадзеным выпадку мала, хаця зноў жа размову з пробашчыкам ён хоча все-таки пры касцёле стварыць невялічкі музей, прысвечаны Оруркам, таму што это былі такія выбітныя людзі. Тут цікавы факт, звязаны з Джозефам Оруркам. Ён сидзеў на пенсіі ў гэтым маёнтку, быў памешчыкам. І калі ў 1830 годзе пачалося паўстанне, у 1931 годзе яно перакінулася на тэрыторыю Літвы, то генерал Орурк сабраў кавалерыю, якая пачала разганяць паўстанцаў. То бок вайсковая лаяльнасць у дадзеным выпадку была істотнай. І ўрэшце ён быў пасля гэтага нават павышаны у сваім вайсковым званні, хоць знаходзіўся на пенсіі. Але што цікава, калі і ён таксама падаў прашэнне ўжо імператару Мікалаю I пра прызнанне роду Оруркаў сямейнага тытулу, то есть тытулу, які перадаецца па спадчыне ірландскіх графаў. І імператар за гэту лаяльнасць аддзячыў, то есть яны все мелі афіцыйны тытул ірландскіх графаў. Это такі досыць рэдкі тытул у расійскай імперыі, так, не все былі ірландскімі графамі. І ўжо наш герой Эдвард Орурк, пра якое я буду распавядаць, ён таксама ў 1896 годзе падаў прашэнне на імя ўжо імператара Мікалая II пра прызнанне сябе і сваіх сваякоў тытулам ірландскіх графаў, і таксама гэта прашэнне было засверджана. Сам Эдвард Орурк ўжо нарадзіўся у маёнтку Басін, паколькі сям'я разрасталася, было некалькі сыноў. Ва ўселюбе гаспадарыў Кастанцін Орурк. І тут цікавая таксама тэндэнцыя. Калі мы кажам пра пачынальніка роду на тэрыторыі Беларусі Джозефа Орурка, то ён браў удзел у падаўленні паўстання 30-го года, але яго ўжо сын Кастанцін патрапіў пад раздачу за удзел у паўстанні 63-го года на баку паўстанцаў. Хаця таксама меў афіцэрскае званне, але мы разумеем, што гэтыя ірландскія графы, яны патрапляюць у атачэнні, дзе яны, як католікі, то ўступаюць у камунікацыю з мясцовымі суседзямі, ясна, што таксама каталіцкімі радамі, з кім падтрымліваюць. Жонак яны бяруць адкуль? Таксама з мясцовых шляхецкіх радоў. І гэта прыводзіць да таго, што ўжо ў хуткім часе адбываецца такая асіміляцыя. То есть гэтыя ірландскія графы, яны пачынаюць цесна быць звязанымі з мясцовай польскай арыстакратыяй. Прычым, напрыклад, яшчэ адна галіна Оруркаў, якая засталася у інфлянтах,
і яны сталі лютэранамі, і па сутнасці яны русіфікаваліся, так? Таму што а вось тыя, якія сталі католікамі руркі, яны паланізаваліся. Эдвард Руурк, пра якого я кажу, ён нарадзіўся ў сям'і Міхала Руурка. І тут цікава, што я знайшоў ужо у біяграфіі Руурка, выдадзенай у Данцигу ў 1926 годзе на нямецкай мове, што ён піша пра сваю бацьку, што той займаўся беларускім пытаннем. Кшталту яго вельмі хвалявала тое, што сяляне былі ў прыгоне, ён выступаў адкрыта з такой сацыяльнай праграмай адмены прыгону. І гэта, дарэчы, было характэрна і для ўсіх руркаў, якія вельмі шмат увагі гэтым такім рэчам надавалі. Маці яго, паводле ўсіх біяграфій, была немкай, Анжеліка фон Бохвіс, але калі вы на Наваградчыне, то павінны разумець, што ўсе гэта афіцыйныя біяграфіі хлусяць. Флоріан Бохвіс быў досыць вядомым чалавекам на Наваградчыне, ён быў адвакатам у Наваградку, але таксама аўтарам такіх філасофскіх хрысціянскіх трактатаў. І гэта, власна, была яго дачка. То есть, мова ідзе, што Бохвісы былі не немцамі, якія прыехалі, дакладней, ўжо ў некаторых пакаленнях таксама паланізаваліся. І атрымліваецца, што бабуля Эдварда Руурка была пляменніцай Барбары Маеўскай. Таксама з роду Маеўскіх. Хто такая Барбара Маеўская? Маці Міцкевіча. То есть мы разумеем, што тут ужо ірландскія каралі, графы, нашчадкі ірландскіх каралёў уступілі ўжо у сувязі з мясцовай элітай, і сапраўды Эдвард Руурк быў далёкім сваяком Адама Міцкевіча па лініі сваёй маці. І вось тут цікава, што ён пайшоў абсалютна па нехарактэрнай для сваёй сям'і лініі, бо ўсе Рууркі былі афіцэрамі, і бацька яго, Міхаіл Руурк, таксама быў мічманам, мараком ваенным Чорнаморскага флота. Ён атрымлівае адукацыю спачатку ў езуіцкай гімназіі в Кіраве. Гэта, прычым, была на той момант каталіцкая гімназія вельмі высокага ўзроўню з элітнымі выкладчыкамі, праз якую прайшло зноў жа вельмі шмат прадстаўнікоў эліт. Потым ён вучыўся у Рызе, ў Александраўскай гімназіі, камерцыі ў Рызскім палітэхнічным інстытуце. Тут цікава, што у дадзеным выпадку мы можам сказаць пра першы выпадак нейкай самаідэнтыфікацыі Эдварда Руурка, паколькі ён стаў чальцом студэнцкага таварыства пад назвай Аркона, якая ў гэтай рызскай палітэхнікі дзейнічала. Ёсць дуже цікавыя ўспаміны Мячаслава Ялавецкага пра это студэнцкае жыццё, менавіта пра актыўнасць гэтай карпарацыі, якая аб'ядноўвала польскіх студэнтаў, частку польскіх студэнтаў у рызскай вучэльні. Ён быў аднакурснікам Эдварда Руурка, і таксама згадвае яго ў сваіх успамінах. І гэта такая вельмі цікавае жыццё, насычанае баламі, дуэлямі, сутычкамі на этнічнай аснове, тому што з рускімі яўрэямі трэба было абавязкова пабіцца. То есть, студэнцкая моладасць, але тут трэба зразумець, што Аркона, хоць яно і было польскім таварыствам і прасякнутым польскім патрыятызмам, але без такога асаблівага націску на такі нацыяналізм. Іх там нават часам называлі угадоўцамі, то есть тымі людзьмі, якія пайшлі на кампраміс з уладамі, бо, в прынцыпе, адтуль выйшла шмат такой эліты, якая была інтэграваная у расійскай імперыі. То есть інжынеры, дактары і тых, хто займалі там вядучыя пазіцыі, дырэктары заводаў і гэтак далей. І зноў мы бачым, што наступны такі біяграфічны паварот — гэта ўжо навучанне на юрыста ў Фрайбургу.
Але гэта толькі адзін семестр, і ўрэшце Эдвард О'Рурк абірае свой жыццёвы шлях, ён паступае вучыцца на тэалагічны факультэт у Інсбруку. Насамрэч, гэта была такая кузня кадраў, праз які прайшлі многія вядомыя дзеячы каталіцкай царквы. То есть фактычна завяршэнне навучання ў Інсбруку давала магчымасць ужо пераходзіць на выкладчыцкія пазіцыі у каталіцкіх семінарыях, акадэміях і далей. І Эдвард О'Рурк таксама пасля завяршэння вучобы накіроўваецца ў Петербург, дзе атрымлівае пазіцыю выкладчыка. То есть нават да афіцыйнага завяршэння атрымання дыплома ён пачынае выкладаць у Петербургскай рыма-каталіцкай акадэміі, дзе выкладае нямецкую і французскую мову, гісторыю царквы. І паралельна ён таксама атрымлівае святарскае асвячэнне. То есть першае асвячэнне атрымаў з рук біскупа Эдварда фон Ропа, віленскага біскупа Ваўкавыску. І ўжо поўнае святарскае асвячэнне ўжо ў 1907 годзе у Коўне. І тут, што цікава, яшчэ у петербургскім яго перыядзе жыцця, што яму даручаюць такую місію быць святаром у Колпінах, гэта прыгарад Петербурга, это па сутнасці велізарная такая прамысловая зона. То есть ён мусіў працаваць з рабочымі. А мы разумеем, што такое рабочыя, якія прыехалі ў Петербург, это абсалютна разнастайная маса людзей, якая размаўляюць на розных мовах. І Эдвард О'Рурк ўжо пазней згадвае, што ён правадзіў службы на 6 мовах. У тым ліку нават на літоўскай і латышскай. І ўжо з 1910 года ён атрымлівае таксама такі ўжо больш спакойны прыход у цэнтры Петербурга, касцёл святога Станіслава, але ён таксама шмат увагі надае зноў жа адукацыі сярод, скажем, беднаты. Яшчэ дадам пару дэталяў пра петербургскі перыяд яго жыцця. Ён у тым ліку бярэ ўдзел у такім таварыстве Вінсента де Поля. Это было такое дабрадзейнае таварыства, якое мусіла зноў жа займацца сацыяльнай палітыкай касцёла. То бок гэта адукацыя бедных, хто не мог сабе это дазволіць, дабрадзейнасць. І Эдвард О'Рурк прымаў чынны ўдзел у актыўнасці гэтага таварыства. Але наступае 1917 год, лютаўская рэвалюцыя у Петербургу, і это для рыма-католікаў дае новыя магчымасці, паколькі часовы ўрад ужо здымае многія абмежаванні на дзейнасць каталіцкай царквы, якія існавалі пры царскім урадзе. І мы ведаем, што ў 1917 годзе ён прыязджае да сваіх сваякоў на Новаградчыну, праводзіць там некалькі месяцаў, потым на некаторы перыяд вяртаецца ў Петербург і адразу піша прашэнне аб тым, каб яго вызвалілі ад пазіцыі пробашча ў касцёле святого Станіслава. І ён выказвае, што я буду перабірацца да сябе дадому. Яшчэ там такая фармуліроўка, што ён хоча пазбыцца этой ненавіснага петербургскага надвор'я. І ўрэшце яго задавальняе, паколькі мяняецца сітуацыя у расійскай імперыі, якая ўжо становіцца не імперыяй, адракаецца імператар, часовы ўрад. І гэты момант ўжо мы павінны разумець, што на той момант
за шматлікіх абмежаванняў усе рыма-каталікі у Расійскай імперыі ўваходзілі ў склад велізарнейшай мінска-магілёўскай архідыяцэзіі. Ну, фармальна сталіцай гэтай архідыяцэзіі быў Магілёў, але архібіскупы рэальна знаходзіліся ў Петербургу, таму што яны, скажем, акучвалі всю Расійскую імперыю до Владивостока. Умоўна кажучы, ад Вільні до Владивостока, і это, ну, одна архідыяцэзія, так, то есть зразумела, што это было створана для того, каб, ну, максімальна абмежаваць, актыўнасць рыма-каталікоў у краіне. Ну, але гэта прывяло да такіх нейкіх цікавых феноменаў, што, напрыклад, калі я прыязджаў у Владивосток і паехаў паглядзець, які там мясцовы касцёл, то ён пабудаваны па правобразу святой Ганны ў Вільні. Так? То есть настолькі дзіўныя гэтыя былі лініі развіцця каталіцызму. Ну, ясна, што вось гэта падзенне царскай улады дае магчымасць да рэформаў, і фактычна першае, што ідэя, якая ўзнікае, гэта тое, што трэба будаваць новыя дыяцэзіі ці аднаўляць старыя дыяцэзіі. І адным з такіх пунктаў стаў Мінск, дзе таксама была ўжо паўстала патрэба, каб была мясцовая дыяцэзія, і мясцовыя каталікі накіроўвалі просьбы ў Петербург. І Эдвард Орурк атрымлівае місію прыехаць у Мінск і заняцца, уласна, падрыхтоўкай да аднаўлення дыяцэзіі, то есть стварэнне царкоўных структур, якія дазволяць ўжо правесці працэдуру ўжо ўзвядзення ў стан мінскага біскупа. І мы ведаем, што 24 жніўня 1917 года ён прыязджае ў Мінск, яго на вакзале сустракае Роман Скірмунд. Я думаю, многім вядомая постаць. Тут гэта не выпадкова, паколькі Роман Скірмунд быў адным з лідараў краёвага руху. То бок, гэта з аднаго боку паспяховы памешчык, які трымаў такую вельмі багатую прагрэсіўна-эканамічную гаспадарку, карыстаўся велізарным аўтарытэтам у асяроддзі зямянства, але які быў прынцыпова настроены на тое, што трэба весці дыялог з беларускім нацыянальным рухам, трэба да яго далучацца, калі палякі не хочуць страціць тут свае пазіцыі. Ну, ёсць выдатная біяграфія Романа Скірмунда ўжо ў другім выданні аўтарства Алеся Смаленчука. Гэта вельмі цікавая постаць, і рэкамендую, калі хто не ведае, то гэту кнігу прачытаць. Але мы разумеем, у якое кола трапляе, уласна, Эдвард Орурк у Мінску, паколькі гэта не толькі Скірмунд, але яшчэ і Эдвард Ваніловіч. Я думаю, вам таксама павінна быць вядомая гэта постаць, славуты мецэнат, які пабудаваў чырвоны касцёл у Мінску. І на той момант Эдвард Ваніловіч таксама ўзначальваў Мінскае сельскагаспадарчае таварыства, якое павінна было аб'ядноўваць зноў жа зямянаў такой прагрэсіўнай арыентацыі, прагрэсіўнай і эканамічна, і сацыяльна. Ідэя была такая, што трэба максімальна развіваць гэтай гаспадаркі, то есть ісці ў ногу з прагрэсам, і трэба аб'ядноўвацца, каб гэта дасягнуць. Эдварду Ваніловічу нават прапаноўвалі пазіцыю міністра ў Расійскай імперыі, міністра сельскай гаспадаркі. Ён быў у добрым такім сяброўстве з Пятром Сталыпіным, але адмовіўся ад гэтай пазіцыі. Тым не менш, Эдвард Ваніловіч быў такой всеми паважанай постаццю, то есть это одна з самых аўтарытэтных палітычных фігур у Мінску таго часу. І ён яшчэ на той момант узначальваў таксама таварыства дапамогі ахвярам вайны, дзе, напрыклад, у яго таксама працаваў Максім Богданович, пад яго, скажем, шэфствам. Дарэчы, Эдвард Орурк уступае ў Мінскае сельскагаспадарчае таварыства. Зноў кажа пра кантакты з Эдвардам Ваніловічам.
І так само ён наведвае салон Марыі Магдаліны Радзівіл. І трэба разумець, што Магдалена Радзівіл — это вельмі эксцэнтрычная асоба. Мы яе ведаем зноў жа як патронку беларускага нацыянальнага руху. Яна сама паходзіла з роду Завішаў, як бы такого мінска-зімянскага роду, замужам за Мікалаем Радзівілам, як бы такой вельмі авантурнай постаццю, які загінуў як афіцэр расійскай арміі. І вось гэта сямейная пара, Мікалай Радзівіл і Магдалена Завішаў-Радзівіл, яны уступілі ў рэзкі канфлікт з польскім зімянствам, то есть са сваім сацыяльным тачэннем. І яны пачалі актыўна падтрымліваць беларусаў і літоўцаў. То есть Марыя Магдалена Радзівіл, она фінансавала нашу ніву. То есть яна дала грошы, напрыклад, на выданне Вянка Богдановича. То есть яна давала грошы літоўскім актывістам на іх выданні і гэтак далей. І власна тут мы зноў жа вступаем у яшчэ адзін такі цікавы момант, што калі Эдвард О'Рурк прыязджае ў Мінск, то ён па сутнасці, ён піша радасныя лісты ў Петербург, што як тут все класна, я так рады быць дома, бо тут справы, якія мяне хвалююць, мяне тут прынялі. Але па сутнасці гэта сітуацыя складаная, паколькі нарастае канфлікт паміж беларусамі і палякамі за касцёл. Таму што ўжо вырасла цэлая генерацыя ксяндзоў беларускіх, свядомых беларускіх ксяндзоў. У тым ліку, напрыклад, Абрантовіч, які быў зноў жа з Наваградчыны і таксама выкладчыкам Петербургскай духоўнай акадэміі. І у ліпені, яшчэ да таго часу, як прыехаў туды О'Рурк у Мінск, ужо, напрыклад, у Мінску праводзіцца першы з'езд беларускіх ксяндзоў. І з іншага боку мы бачым актыўнасць такой традыцыйнай польскіх ксяндзоў, якія прытрымліваюцца нават такіх пазіцый польскай нацыянал-дэмакратыі. Пра тое, што Мінск мусіць быць месцам польскай культуры і вернуты ў межы польскай дзяржавы. І у Мінску ў гэты час актыўнічае такі ксёндз Баляслав Усас, які пакінуў свае ўспаміны, яны апублікаваныя. І у яго Усас у тым ліку засноўвае польскую хрысціянскую дэмакратыю ў Мінску, такую ячэйку. І ў яго адразу ж фактычна разгараецца канфлікт з Эдвардам О'Руркам і ў першую чаргу наконт дамініканскага кляштара. Зараз гэты ён не захаваўся ў Мінску. Это цікавая таксама гісторыя. Дамініканскі кляштар у Мінску знаходзіўся зараз это Кастрычніцкая плошча, часткова это тэрыторыя Палаца Рэспублікі. Сітуацыя была такая, што ён быў пашкоджаны ў часе Другой сусветнай вайны. Мінск яшчэ БССР атрымаў за яго добрую рэстытуцыю ад немцаў за тое, што яны разбурылі той касцёл. Атрымалі і гэты касцёл знеслі. Так ён ужо 50-е гады быў знішчаны. Але на той момант гэты касцёл, можна сказаць, быў вольным, то есть в том плане, што ён быў выведзены са служэння, то есть не выкарыстоўваўся як касцёл. І яшчэ ў 1914 годзе
Мария Магдаліна Радзівіл спрабавала выкупіць гэты касцёл. То есть она прапаноўвала расійскаму ўраду вялікую суму грошай, калі гэты касцёл будзе перададзены беларусам-каталікам. То есть менавіта з умовай беларусаў, каб там служылі беларускія ксяндзы, некай там польскасці, каб і ў паміне не было. І калі прыязджае Эдвард О'Рурк, яна ясна, што ўжо яго пачынае кучваць з тым жа самым намерам, што яна гатова гэты касцёл аднавіць, даць на яго грошы, калі ён будзе служыць беларускім ксяндзам. І ў гэты момант ксёндз Болеслаў Усас мабілізуе ячэйку сваіх прыхільнікаў, там бабулек і всякіх харцараў, скаутаў, і яны захопліваюць гэты касцёл, выламваюць там дзверы, і все, это наш польскі касцёл. Ну і разгараецца канфлікт, таму што Эдвард О'Рурк з вельмі вялікай цяжкасцю ўспрымае, пачынаюцца адзін з другім яны такія публічныя спрэчкі, ну але ж ўжо няма ніякага ходу назад, і гэты Эдвард О'Рурк пагаджаецца все-таки асвяціць гэты дамініканскі касцёл, то есть вярнуць яго афіцыйна да службаў, але ўжо пазней у 18 годзе там будзе адкрыта ўжо рыма-каталіцкая духоўная семінарыю, рэктарам якой стане Абрантовічык, і якая стане вельмі моцным асяродкам беларускасці ў касцёле. Таксама Эдвард О'Рурк уваходзіць у польскую раду мінскай зямлі. І што яшчэ цікава, мы, напрыклад, можам знайсці яго прозвішча ў спісе патэнцыйных чальцоў беларускай партыі народных сацыялістаў. Это спіс апублікаваны ў архівах БНР. Ну, гэта партыя так і не была арганізаваная, але мы трошки можам загадацца, што яна неяк спрабавала спалучыць беларускі нацыяналізм і сацыялістычныя ідэі. І, конечно, там вельмі дзівіць прозвішча каталіцкага біскупа сярод патэнцыйных чальцоў. Тут мы зноў жа вяртаемся да тлумачэння феномену палітыкі Эдварда О'Рурка, які па сутнасці з'яўляецца такой палітыкай каталіцкага касцёлу ва ўсходняй Еўропе пасля Першай сусветнай вайны. Я ўжо казаў, што мы можам ісці на больш шырокія абагульненні, бо мы кажам пра перыяд, калі пачынаюць развальвацца імперыі. То есть пасля Першай сусветнай вайны знікаюць Расійская імперія, Аўстра-Венгерская імперія, Германская імперія, і паўстае мноства нацыянальных дзяржаў, і атрымліваецца, што той парадак, умоўна кажучы, дыяцэзіі, якія існавалі раней, яны ўжо становяцца месцам канфліктаў, таму што пачынаюць канфліктаваць літоўцы з палякамі, палякі з немцамі, немцы з чэхамі і гэта далей. Хто будзе кантраляваць гэтыя дыяцэзіі, хто будзе біскупам і гэта далей, як это ўсё ўпісаць у межы новых дзяржаў, якія паўсталі, таму што гэтыя старыя межы, дыяцэзіі, яны не адпавядалі новым межам тых дзяржаў, якія паўсталі. І, уласна, каталіцкі касцёл стыкнуўся з двумя момантамі. Па-першае, што гэта праблемнасць расійскай імперіі, былой расійскай імперіі, дзе з аднаго боку былі зняты абмежаванні ранейшыя для каталіцызму, але з іншага боку там прыходзяць да ўлады бальшавікі, і гэта зноў жа вядзе да такой, скажем, палітыкі рэпрэсіі, дачынення да царквы. Але іншы момант, што якім чынам вырашаць гэтыя нацыянальныя канфлікты, якія проста выйшлі на абсалютна новы ўзровень. І ў дадзеным выпадку мне падаецца, што мы можам казаць пра цэлую плеяду дзеячоў каталіцкай царквы, якія выраслі на беларуска-польска-літоўскім памежжы, якія бачылі
місію сваю якраз у пераадоленні гэтых нацыянальных канфліктаў. То есть, умоўна кажучы, калі стаіць пытанне, хто мае рацыю, ці палякі, ці літоўцы, да, ці палякі, ці беларусы, то задача біскупаў, задача каталіцкай царквы было не становіцца на чысці бок, а залагоджваць гэтыя канфлікты, то есть знаходзіць нейкія кампрамісныя рашэнні. У дадзеным выпадку іх патронам вось этой групы каталіцкіх біскупаў быў так званы папскі нунцый, то есть прадстаўнік Ватыкану на ўсходзе з такой асаблівай місіяй па імені Ахілес Ратці, італьянец, і ён некалькі гадоў фактычна вызначаў гэту ўсходнюю палітыку Ватыкана, а пазней стаў рымскім папам Піем IX. І ён знаёміцца з Эдвардам Оруркам і фактычна робіць на яго стаўку як на аднаго са сваіх бліжэйшых паплечнікаў. Але у дадзеным выпадку я хацеў бы працытаваць ліст, які напісаў Эдвард Орурк з Мінска у Варшаву, дзе на той момант знаходзіўся Ахілес Ратці. І тут мы можам знайсці некалькі цікавых момантаў. Гэтыя лісты былі апублікаваныя у тамах дыпламатычнай перапіскі Ватыкана, і наколькі я ведаю, беларускімі гісторыкамі да гэтага моманту папросту не аналізаваліся, таму што гэта, напрыклад, гэты ліст быў напісаны на нямецкай мове. Там далейшая частка перапіскі, напрыклад, паміж Эдвардам Оруркам і Ахілесам Ратці ідзе па-французску. Але зноў жа бачым цікавыя прынцыпы, якія агучвае Эдвард Орурк пра тое, якім чынам трэба аднаўляць каталіцызм у Мінску і агулам у Беларусі. І тут цікава, што ён заклікае да таго, што трэба дабівацца адлучэння Беларусі ад Расіі агулам яе патэнцыйнай незалежнасці. Я магу сказаць, што зноў жа, вывучаючы дыпламатычную перапіску Ватыкана да гэтага часу, то там беларусы агулам не ўспрымаўся як нейкі фактар. То есть там ва ўсіх гэтых справаздачах, аналітыкі, што рабіць, гэта далей, пісалася пра тое, што беларусы гэта не да нацыя, беларускай мовы няма, агулам на іх не трэба звяртаць увагі. А мы бачым, што Эдвард Орурк ставіць пытанне радыкальна іншым чынам, што трэба дабівацца беларускай дзяржаўнасці і пра тое, што агулам трэба, скажам, улічваць беларускія фактары, у тым ліку і улічваць пытанне распаўсюду беларускай мовы ў касцёлах. Але зноў жа, ён не займае прабеларускую пазіцыю, то есть ён займае нейтральную пазіцыю. Ён кажа пра тое, што каталіцкая царква тут зацікаўлена ў тым, каб і быць сваёй і для беларусаў, і для палякаў. І трэба берагчы гэты баланс. Але важна, што ён ставіць гэта пытанне такім чынам, што ўжо беларуская нацыя ўжо фактычна выступае палітычным суб'ектам для яго, для каталіцкай царквы, і ён гэта пераводзіць ужо ў тэксты справаздач, якія накіроўвае Ахілес Ратці, і гэта працуе. То есть, умоўна кажучы, трошку пераматаю, бо мінскім біскупам становіцца Зигмунд Лазінскі, то есть Эдвард Орурк захоўвае пазіцыю адміністратара, і Зигмунд Лазінскі таксама з Новаградчыны. І пры тым, што мяне здзівіла, калі там рыхтаваў эту прэзентацыю, што калі Эдвард Орурк быў сваяком па маці Адама Міцкевіча, то Зигмунд Лазінскі быў сваяком па маці Яна Чачота. То есть такія дзіўныя паралелі. Яны разам арганізоўвалі біблійныя семінары ў Петербургскай акадэміі. То есть былі вельмі
ну, блізкімі сябрамі, калегамі, аднадумцамі. І зноў жа мы бачым, што калі Зыгмунд Лазінскі ўсё-таки дабіраецца да Мінска ўжо ў жніўні 18 года, то зноў жа пад уплывам Фабіяна Бронтовіча у 6 снежня 1918 года у Мінску адбываецца першае богослужэнне ў кафедральным саборы з удзелам, ну, па-беларуску, так, то есть, ну, мова ідзе пра казанне, якое тады было па-беларуску. Яшчэ з такога ж кола біскупаў аднадумцаў мы можам назваць Юрыя Матулевіча альбо Юргія Матулайтіса, ён быў літоўцам па этнічным паходжанні, які стаў ужо ў 18 годзе віленскім біскупам. І вот я знайшоў у яго дзённіку цікавыя ўспаміны пра Эдварда Орурка, што яны былі таксама шчыльна звязанымі. Зноў жа разам вучыліся ў Інсбруку, разам выкладалі ў Петербургу. І Юрый Матулевіч высвечваў Эдварда Орурка, калі той атрымаў наступнае прызначэнне біскупа Рыжскай дыяцэзіі, якая была наноў створана. І яны сустракаюцца з Оруркам у Вільні і абмяркоўваюць пра тое, што па меркаванню Эдварда Орурка павінна быць уваскрэшана Вялікая Літва сеймам у Вільні. То есть Літва павінна быць пры гэтым этнічная Літва самастойнай, хаця ў федэрацыі з Польшай. То есть мы бачым, што ён ўжо спрабуе ў сваім мысленні выйсці на нейкай катэгорыі такого нейкага этнічнага кампрамісу, так? То есть адыходжання ад гэтай логікі нацыянальнага супрацьстаяння. Разам з тым мы бачым, што ён крытыкуе польскую палітыку, так? То есть не асамляе сябе з польскім нацыянальным рухам ніякім чынам. Хаця зноў жа мы памятаем, што паходжанне, адукацыя яго іншая. І адпаведна па ініцыятыве Раці яго з Мінска перакідваюць у Рыгу, дзе таксама вельмі складаная сітуацыя, паколькі пры распадзе Расійскай імперіі, то есть ідзе барацьба за Рыгу і за Латвію агулам паміж немцамі, якія нямецкая армія мела падтрымку сярод мясцовай нямецкай арыстакратыі, і латышамі. Плюс яшчэ сюды ўмешваюцца бальшавікі, то есть такая барацьба трох бакоў, і па ідэі туды Эдварда Орурка накіроўваюць як нейкую нейтральную постаць. На яго кандыдатуру пагадзіліся немцы, паколькі зноў жа ён выдатна ведаў нямецкую мову і мог сябе там рэпрэзентаваць такім чынам. Але ў гэты момант, пакуль Эдвард Орурк пачынае аднаўляць там нейкія дэцызійныя інстытуцыі, Латвія падпісвае, у Латвіі перамагае ўжо латышскі нацыянальны рух, і новая Латвія падпісвае канкардат з Ватыканам, ну і адно з патрабаваннем, што біскупам павінен быць толькі этнічны латыш. Ясна, што Эдвард Орурк у этой сітуацыі выпадае з гэтай схемы, піша адрачэнне ад этой пасады, але ён каштоўны чалавек, яго хочуць захаваць у этой такой палітычнай ратацыі Ватыкан. Некаторым момант разглядаецца ідэя, што ён будзе дапаможным біскупам у Мінску, то есть дапамагаць Лазінскаму, але у гэты момант падпісваюць Рыжскую мірную дамову, Мінск застаецца на баку БССР, ясна, што ўжо няма патрэбы, што сітуацыя радыкальна змяняецца. І ўжо апошні перыяд яго жыцця, гэта паводле якого ён стаў самым знакамітым, таму што калі вы пачнеце гугліць, хто такі Эдвард Орурк, то адразу знойдзеце, што ён быў біскупам у Данцигу, ці Гданьску, польская назва. І гэта самы значны перыяд яго жыцця, то есть дзеля якому ён вядомы гісторыкам.
І тут треба зрозуміти саму складаність ситуації того, що відбувається у Гданську на той момент. Гэта горад меў вельмі спецыфічны статус пасля Першай сусветнай вайны, статус вольнага горада. То есть ён не належаў ніводнай краіне, ні Германіі, ні Польшы, але дамінавалі там немцы, то есть дамінавалі колькасна, дамінавалі палітычна, у сенаце, у самакіраванні. Але паводле старых схемаў дыяцэзій, пра што я вам казаў пра такую неадпаведнасць гэтых межаў састарэлых, большая частка касцёлаў Данцыга падпарадкоўвалася польскай дыяцэзіі, хэлмскай. І адпаведна нямецкім каталікам гэта вельмі не падабалася, што яны падпарадковваюцца польскім біскупам. І каб вырашыць гэты канфлікт, туды пасылаюць Эдварда Орурка, які туды прыязджае, і тут пачынаецца неразуменне абодвух бакоў. Ну ён хто агулам? То есть немцы лічаць, што ён немец, паколькі ён прыехаў, скажем, задаволіць патрабаванні нямецкага боку, і ў яго перфектная нямецкая мова, ён размаўляе як немец. З іншага боку, палякі не разумеюць, ён уже здаецца польскі арыстакрат. І ось таксама такая ж яшчэ лепшая польская мова, польскае паходжанне, чаму, як яго ўспрыняць. І вось гэтыя гісторыкі, якія пішуць гісторыі гданьскай дыяцэзіі, яны спрабуюць да гэтага часу ідуць баталіі, ці ён быў за немцаў, ці ён быў за палякаў. А мне здаецца, што это просто неправільная оптыка, так? То есть ён стараўся быць не за немцаў і не за палякаў. Ён стараўся заняць нейтральную пазіцыю. І вось чаму яго не разумеюць. Так атрымліваецца, што мы лепш за ўсё ведаем тых людзей, якія занялі нейкі адзін бок у гісторыі. То есть, мовна кажучы, калі б Эдвард Орурк пачаў гвалтоўную беларусізацыю касцёла ў Мінску, ён бы стаў беларускім нацыянальным героем. Бо ён быў за нас, за беларусаў, і ўсіх бы беларусізаваў. Калі б ён, умоўна кажучы, прыехаў бы ў Германію і заняўся б германізацыяй, то стаў бы героем для германскага боку, калі б заняўся паланізацыяй, то героем для польскага боку, а так ён не стаў героем. Чаму? Бо ён стараўся вырашаць гэтыя канфлікты шляхам кампрамісу і не заходзіць, не станавіцца ні на чый бок. І гэтым яго загадка, яго беда. Але зноў жа, цікавы момант, які таксама шмат пра што сведчыць пра Орурка. Ёсць апублікаваны такі кароткі нарыс беларускага пытання. Па сутнасці, гэта аналітычная такая папера, якая была падрыхтавана польскай выведкай, дэфензівай, паколькі ўжо было шмат праблемаў з беларусамі, і гэта была такая спроба разабрацца, што там адбываецца внутры. І калі вы прачытаеце гэту паперу, то там прысутнічае імя Орурка у вельмі цікавым кантэксце. Аказваецца, што да яго ў 30-х гады прыязджаюць беларускія каталікі і просяць яго аб дапамозе у такім узмаганні за беларускую мову, за беларускі касцёл, з віленскім біскупам, тому што на той ўжо момант Юрый Матулевич вымушаны быў пайсці ў адстаўку, і новы віленскі біскуп Армуальд Лбышкоўскі, ён быў моцным паланізатарам. І беларускія каталікі прыязджаюць у Данцыг да Эдварда Орурка і просяць яго аб дапамозе. І ён запрашае да сябе Адама Станкевіча, лідараў беларускай хрысціянскай дэмакратыі. То есть бачым, што у гэтым яго такія, скажам, сімпатыі да беларусаў, яны мелі устойлівы характар. Але я казаў, што пра яго дылема ідэнтычнасці, што ён не мог стаць немцам
не мог стать поляком в этой ситуации, и он становится ирландцем. Тут вельмі цікаве некалькі сведченняў. То есть, напрыклад, у Данцигу ён публікуе вось гэту кнігу, радавод свой па сваіх ірландскіх продках. І там ён таксама сыходзіцца з такой постаці цікавай, Шон Лестер, ён бачны тут на здымку. Гэта быў камісар Лігі нацый, які рэпрэзентаваў міжнародную арганізацыю ў Данцигу, і Шон Лестер быў ірландцам. І яны пачынаюць сябраваць. І Шон Лестер расказвае, што Эдвард О'Рурк выпісваў газеты з Ірландыі, што ён паліў ірландскія цыгареты. Агулам вёў там шмат такой нейкай перапіскі з ірландскай арыстакратыяй, зацікавіўся сваёй гісторыяй, то есть і увачуў сябе такое ірландскасць. І я думаю, што эта ірландскасць шмат у чым была не проста такой такой рэканструкцыяй, штучнасцю, але такой спробай пазбегнуць адназначнай ідэнтыфікацыі, каб не влиться в этот этнічны конфликт и, скажем, не разбурить касцёл у той дыяцэзе, якая яму была даручана. І цікава, што, напрыклад, калі ў 1925 годзе ў Ватыкане абмяркоўвалі стварэнне спецыяльнай місіі, якая б займалася распаўсюджваннем каталіцызму ў Расіі, то есть мы разумеем, наколькі это важная справа, то фактычна абмяркоўваліся толькі две кандыдатуры, хто мог бы стаць кіраўніком этой місіі, такім арцыепіскапам усходняй царквы. І гэта былі Юрый Матулевіч і Эдвард О'Рурк. Але Эдварда О'Рурка фактычна знялі з гэтых абмеркаванняў. Чаму? Потому что сказали, что и так вельмі адказная миссия, вельмі складаная дыяцэзія, і мы не можем яго тулік выдаліць з гэтай пазіцыі. Пасля 1933 года у Германії прыходзяць да ўлады нацысты, і тое ж самае адбываецца і ў Данцигу. У Данциг быў вольным горадам, там было самакіраванне, але таксама на выбарах перамагаюць нацысты. І это прыводзіць до таго, што пачынаецца зноў нарастаць нацыянальныя канфлікты, потому што нацысты вядуць да эскалацыі. І ў гэты момант такого выбуховага росту, такого шавінізму Эдвард О'Рурк робіць іншы выбар, і разумее, што тут ужо не можна быць нейтральным. Ён прымае польскі бок. Ён пачынае тады абараняць палякаў, польскіх ксяндзоў, польскія грамады. І па сутнасці гэта вядзе да канфлікту яго з сенатам Гданьска, і ён сыходзіць з гэтай пазіцыі, ідзе ў адстаўку, але робіць это ў 38 годзе і робіць это досыць годна. Яму даюць чарговую такую нейкую ханаровую пасаду, але ён вяртаецца ў 39 годзе на Наварчыну, у Селібе жыве яго дваюродны брат, з якім яны вельмі шчыльна сябравалі. Ён там у Селібе жыве, але тут што пачынаецца? Пачынаецца Другая светная вайна. І што рабіць? Ясна, што... я забыўся сказаць, што Эдвард О'Рурк яшчэ меў досвед сутыкнення з бальшавікамі, таму што калі ён быў адміністратарам дыяцэзіі ў Мінску, то якраз адбывалася бальшавіцкая рэвалюцыя, і яго арыштоўвалі. Ён ведаў, што такое бальшавіцкая вязніца, і ён разумее, што тут што ад бальшавікоў трэба ратавацца. І калі пачынаецца 17 верасня наступ савецкай арміі, ён спрабуе нейкім чынам выратавацца, патрапляе ў Брэст, і тут адбываецца такая цікавая сустрэча Эдварда О'Рурка і славутага генерала нацысцкай арміі Гудрыана, які кіраваў танкавым корпусам. Мы памятаем, што якраз быў знакаміты супольны парад
у Брэсце. І вось ва ўспамінах Гудрыяна, да рэчы, яны недавно былі прызнаны экстрэмісцкім матэрыялам у Беларусі. Што я магу пра гэта сказаць? Мы можам знайсці таксама згадку, што ён сустракае Эдварда Орурка, які паколькі Эдвард Орурк цудоўна размаўляў па-нямецку, паколькі ён быў біскупам, на той момант ужо нацысцкая Германія падпісала канкардат з Ватыканам, асноўныя канфлікты былі вырашаны, то Гудрыян дапамагае яму і дапамагае яму дабрацца да Кенігсберга, і адтуль ужо Эдвард Орурк выбіраецца у Рым. У Рыме ён праводзіць апошнія годы свайго жыцця, в 43-м годзе памірае. І ўжо ў 70-е гады яго цела было перапраўлена у Гданьск, і ён пахаваны у кафедральным саборы Алівы, это прыгарад Гданьска, у крыпце. І там таксама усталявана такая мемарыяльная шыльда, і я зноў жа быў у крыпце, ўжо з дазвола пробышча можна было туды спусціцца. Я сказаў, я займаюся Эдвардам Оруркам, выдатна, цудоўна, што вы гэта робіце, і была магчымасць туды спусціцца. І, уласна, так скончылася жыццё гэта чалавека, мне здаецца, недацэнена, таму што, зноў жа, я кажу, што мы стыкаемся з сітуацыяй, калі гэта гісторыя паўставання нацыянальных дзяржаў, яна трактуецца праз прызму нацыянальных рухаў. То есть тыя, хто актыўна уключаўся ў нацыянальныя рухі, яны сталі нацыянальнымі героямі, іх біяграфіі добра вядомыя, ім ставяць помнікі. Але была іншая опцыя тых людзей, якія спрабавалі выратаваць іншыя рэчы, якія спрабавалі, напрыклад, дасягнуць пагаднення паміж народамі, якія спрабавалі знайсці іншую мадэль дзяржавы, а не этнічную. І відавочна, што Эдвард Орурк, ён па сваіх палітычных поглядах рэальна быў блізкі да краёўцаў. То есть, зноў жа, той палітычнай опцыі, якая прайграла, была сцёрта нацыянальнымі рухамі. Але мне здаецца, што гэтыя людзі, яны каштоўныя, і гэтыя погляды, яны таксама вартыя нашай увагі і нашай пашаны. І тут вельмі цікава, што па сутнасці Эдвард Орурк — это чалавек, які маніпуляваў сваёй ідэнтычнасцю. То есть ён спрабаваў у гэтых сітуацыях канфліктаў, непаразуменняў, сутыкненняў, пазбягаць нейкай прамой ідэнтычнасці. Бо калі б ён казаў, я там беларус у Мінску, ці ён бы казаў паляк, то адразу б яго ставіла ў нейкую палітычную пазіцыю, дзе ён павінен быў кагосьці падтрымліваць. А ён быў нікім, ён быў ірландскім графам. Ірландскі граф азначае, што я вышэй гэта канфлікту, я магу быць па-за гэтым канфліктам, я магу шукаць вырашэнне гэтага канфлікту, якое б магло задаволіць абодва бакі. Мне здаецца, што Эдвард Орурк — это тая постаць, якая незаслужана забытая, але вартая вяртання, каб мы разумелі лепш той же самы Мінск 1917-18 гадоў, таму што мы таксама, калі толькі бачым там, напрыклад, асяродкі БНР, то мы не разумеем агулам, што адбывалася ў гэтым горадзе ў гэтыя часы. На гэтым я завершу, і калі будуць раптам нейкія пытанні ці заўвагі, то рады іх пачуць. Дякую, Алексей, вельмі цікавая лекцыя, вельмі цікавы персонаж, і прыемна, што звязана з Наваградчынай, і таксама, напэўна, не выпадкова, што Наваградчына такі рэгіён, дзе сапраўды заўсёды ідэнтычнасці ніколі не былі ўжо такія, хіба яны нідзе няма іх, дзе яны дакладна крыштальна чыстыя. Я хацеў запытаць такое больш тэхнічнае пытанне. Ці былі перакрыжаванні з ропам у тыя часы, бо роп таксама, біскуп фан Роп якраз тады
удзельнічаў у гэтых нацыянальных пытаннях у касцёле? Ці было нешта такое, нейкія сведчанні, што вы перасякаліся? Ну, прамыя перасечэнні былі, таму што біскуп фон Роб прыняў першае святарскае свячэнне Эдварда Орурка, так? Як бы так, это адбывалася ў 1905 годзе ва Ваўкавыску. І ўжо далей, калі фон Роб ўжо выйшаў са сваёй там як бы палітычнай ссылкі, і вярнуўся, ну, яму дазволілі ўжо, як бы, скажем, займацца зноў, як бы, ну, займаць пасады ў каталіцкай іерархіі. Ён вярнуўся ў Петербург і, ну, ці пераехаў у Петербург, дакладней так. І, уласна, гэта ён быў ініцыятарам аднаўлення мінскай дыяцэзіі, як бы, і накіраваў Орурка ў Мінск. То есть это, как бы, ну, такія прамыя біяграфічныя перасечэнні, але я хочу сказаць яшчэ пра іншае. Мне здаецца, што паміж імі былі ідэйныя перасечэнні. У тым плане, што фон Роб — это таксама такая нейкая постаць, якая вот выпадае па-за нацыянальныя наратывы, бо ён паходзіў з ісландскіх баронаў, што жылі ў Латгаліі, як бы так, паланізаваных. І фон Роб, як бы, зноў жа імкнуўся залагодзіць этнічныя канфлікты. У той момант, калі ён быў віленскім біскупам, самы такі зацяты канфлікт быў паміж палякамі і літоўцамі, паміж польскімі і літоўскімі ксяндзамі. Але ўжо пачало ставіцца і пытанне і пра выкарыстанне беларускай мовы ў касцёле. І фон Роб спрабаваў адшукаць такую мадэль, якая б, ну, здымала гэты канфлікт. Ідэя была такая, што, як бы, все мовы, яны маюць права да існавання ў касцёле, і мы павінны тады арыентавацца на волю парафіянаў. То есть хоча парафія, каб іх была польская мова, хай будзе польская. Хоча, каб была літоўская, хай будзе літоўская. Калі яны захочуць, каб была беларуская, то хай будзе беларуская. То есть, як бы, гэта была ідэя такой, як бы, поліцэнтрычнасці касцёла, як бы, ну, але, як бы, пытанне ў тым, што гэта не вельмі добра спрацавала насамрэч, як бы, так, як бы, все-таки канфлікт, як бы, і далей разгараўся, хаця, ну, у шмат у чым, як бы, можа, паспрыяла тое, што і фон Ропа адхілілі, фактычна его адправілі такую ссылку з пазіцыі віленскага біскупа. І іншая рэч, што фон Роб займаў такую досыць радыкальную сацыяльную палітычную пазіцыю, у тым плане, што ён імкнуўся да максімальнай эмансіпацыі сацыяльнай. То бок, для яго каталіцкі касцёл мусіў непасрэдна займацца, напрыклад, сялянскім пытаннем, да? Пытаннем рабочых, то есть працаваць з беднымі людзьмі. То есть менавіта там павінна была пашырацца місія каталіцкага касцёла. І, дарэчы, напрыклад, это выклікала незадавальненне ў польскае зямляцтва, якія, вот як так, чаму касцёл мусіць улазіць у гэтыя справы, там, напрыклад, патрабаваць, каб мы, напрыклад, раздавалі землю сялянам. Гэта не справа касцёла, да, але, я думаю, што Эдвард Орурк, ён таксама шмат у чым быў прыхільны да гэтай пазіцыі, так, бо, напрыклад, я ўжо згадваў, што ён піша у такой сваёй біяграфіі, апублікаванай у Данцігу, наколькі шмат намаганняў яго бацька Міхаіл прыкладаў, як бы, для вызвалення беларускіх сялян. То есть, як бы, і таму я тут бачу, як бы, шматлікія перакрыжаванні. Мне здаецца, што агулам, як бы, мы можам сказаць, што фон Роб быў такім, як бы, духоўным бацькам вось этой такой плеяды выбітных каталіцкіх дзеячоў, якія тады паўсталі. Як бы, гэта не толькі Эдвард Орурк, это Зыгмунд Лазінскі, это Юрый Матулевіч, і яшчэ цікавая постаць — это біскуп Генрык Пшыдзецкі, які быў падлярскім біскупам, які спрыяў адраджэнню уніі, як бы, на гэтых тэрыторыях. Як бы, і все тыя людзі, якія людзі памежжа, якія спрабавалі выбудаваць нацыянальную палітыку каталіцкага касцёла, выбудаваным на
этнічным паразуменні, не на тым, што нейкі адзін бок павінен як бы, перамагчы і выдаліць як бы, сваіх сапернікаў, а на тое, што каталіцкі касцёл павінен быць месцам, дзе можа быць месца для розных моваў і для людзей розных этнасаў. І это, як бы, эта праграма, якую пачаў фармаваць фон Роб, і непасрэдным яе прадаўжальнікаў я лічу Эдварда Орурка. Тут могу за увагу дать, что в принципе у костёла як такой інституції, которой претензії на універсалізм, які є, у їх не було, напевно, іншого вибору, да? Вони ж не могли за некую одну національність писатися, все-таки посил, база ну, там, християнської релігії, це такий універсалізм, то саме, як і з аристократичним таким походженням, що, ну, ось навіть бачно по історії гэтага роду, так, што яны маглі трансплантавацца ў розных умовах, але захаваць пры гэтым свой нейкі статус. Так? І гэта таксама такі канфлікт з такім уже больш мадэрным нацыяналізмам выклікала. Так, конечно, як бы базовая версія каталіцызму, яна універсальная, так, як бы касцёл слово Божие для ўсіх людзей, без увагі, на якої мові вони розмовляють, якого національне походження і так далі. Але проблема така, що коли ми кажемо про цей час, про 1920-ті роки, то не все так добре працювало. Тобто в цей час якраз у многих ДСС-ях реально набирають силу такі моцні націоналістичні тенденції. Мовно кажучи, коли ми кажемо про ту ж саму Польщу, то вельмі шмат біскупаў, якія былі ну, прыхільнікамі нацыянал-дэмакратыі, якія змагаліся з усімі іншымі праявамі апроч польскасці і гэта далей. То есть, і такія шавіністычныя тэндэнцыі ў каталіцкім касцёле таксама былі адчувальнымі. Урэшце мы памятаем, што пасля Матулевіча наступным біскупам стаў Рамуальд Лабажыкоўскі, які якраз пачаў душыць усе і беларускіх, і літоўскія рухі ў касцёле. То бок гэта не тое, што была нейка такой, скажем, місія, якая абавязкова была рэалізаванай. Так? То есть это у тых умовах яе было вельмі складана настойваць, але я думаю, што этой плеядой людзей рэальна можна ганарыцца, бо яны захавалі ў сабе і эту місію касцёла універсальную і ну, чалавечнасць як такую. Ці можна параўнаць лёс Джозефа Орурка з Карлам фон Клаўзевіцам, абодва змагаліся супраць улад у сваіх краінах, а калі пераехалі да расійскай імперіі, то прынялі зусім іншы бок? Ну, мне, па-першае, калі шчыра кажучы, то я дрэнна ведаю біяграфію Карла фон Клаўзевіца, я ніколі не займаўся. Калі сказаць пра Джозефа Орурка, то, па-першае, гэта быў такі досыць пашыраны феномен, што ў сярэдзіне 18 стагоддзя ірландская арыстакратыя пачынае масава пакідаць краіну, паколькі ну, пачынаецца такой моцны ціск з боку англічан, і тыя старыя рады, якія былі нездаволеныя тымі новымі парадкамі, яны выязджаюць з Ірландыі, а перабіраюцца ў Францыю. Чаму? Таму што Францыя была на той момант галоўны праціўнік Англіі. І Францыя іх ахвотна прымала, так? Таму што вораг твайго ворага гэта твой лепшы сябар, можна сказаць так. Але, што цікава, гэтыя ірландцы, якія, напрыклад, былі ў Францыі, большасць з іх не змагла прыняць рэвалюцыйныя парадкі. То есть, калі ў Францыі перамагла рэвалюцыя, то большасць з іх зноў жа пакінулі Францыю. І ў гэтым плане якраз расійская імперыя выглядала такім ну, кансерватыўным аплотам, захаваннем тых монархічных традыцый, і гэтыя ірландцы там ну, так досыць добра адаптаваліся. Мне хотелось бы сказать, что вот такие люди, яны опередживали свой час, мне здаецца. Это вот сённяшні патрэбны типаж, человек, который меў рознабаковую адукацыю і глядзеў на ўсё жыццё неяк стэрэатыпна.
То есть вот эта идея там некой нации была ему не абсолютно правдивая, а вот этот универсализм и вот то, что мы сегодня называем огульночеловечой якості. Вот для його это важно было у житті. І ще, що мені страшно сподобалося, вот у листе до анунція Ватиканського, да, і він пише, що Білорусь треба обов'язково оторвати від Росії, тому що прив'язка до Росії означає кінець культури. Що він мав на увазі, до речі, політичний момент або релігійний? У першу чергу, звісно, релігійний, тому що його клопотіло, безумовно, як католицкая иерархия, лёс белорусских католиков, так, и он лечил, что все-таки Россия перемолотить католицизм на этих землях, и для его вот это фактично было основной такой причиной, чему он закликал до отлучения от России. Але гэта голум цікава, тому що так само на той момент не так шмат хто казаў, падтрымліваў незалежнасць Беларусі. Але я тут яшчэ прывяду цікавы факт, таксама падзабытае, што калі ён прыязджае ў Мінск, то таксама ўваходзіць у гэту польскую раду мінскай зямлі, якая складалася з такой зямянства, то есть таких вот вельмі багатых радоў, Ваньковічы, Радзівілы, Кіневічы. І гэта былі не краёўцы, так? То есть яны не пайшлі па шляху Скірмонта і Ваніловіча, то есть не сталі называць сябе беларусамі. Але калі паглядзець, напрыклад, на палітычныя пракламацыі гэтай рады, на публікацыі 1918 года, то мова ідзе пра тое, што яны абмяркоўвалі, што трэба падтрымаць беларускі рух у стварэнні беларускай дзяржавы. То есть яны не ставілі пытанне пра тое, што, слухайте, якая нахер беларуская дзяржава, давайте мы вяртаць этой землі Польшы. Не так ставілася пытанне. То бок мова шла, што ў беларускай дзяржаве палякі павінны сябе знайсці сваё месца. Так? То есть это павінна быць дзяржава, дзе захавалася б польская культура, польская прысутнасць, але хай это будзе беларускай дзяржавай. Так? Но толькі што ўжо мы ведаем, што гісторыя далей пайшла зусім не так, і трагічная гібель Станіслава Радзівіла, фактычнага лідара гэта палітычнае асяроддзя. І мы ж нічога не ведаем, хто такі быў Станіслав Радзівіл, хто з вас яго ведае. Вось, а ён быў ад'ютантам Пілсудскага, і просто ён загінуў у часе вайны ў 20-м годзе. Так? Але ў яго былі палітычныя амбіцыі якраз па падтрымцы беларускай дзяржавы. Пра гэта вельмі цікава піша Міхал Крыспін-Паўлікоўскі, пра яго як пра беларускага князя, які прадстаўнік роду Радзівілаў, які адчуў сябе беларусам. Але яго трагічная гібель 20-й год, і гісторыя пайшла нейкім такім чынам. І Мікалай Радзівіл таксама, бо хто його ведае, калі б ён на фронте не загінуў, можа ён таксама быў у 17-м годзе, включыўся бы палітычнае жыццё больш актыўна, не была б адна Магдалена там. Так, і вядома, што Мікалай Радзівіл, яму ж ён таксама актыўна падтрымліваў беларусаў, то есть гэта іх была супольная пазіцыя. Так. Прынцыпова пахаванне адбывалася па-беларуску, так? Але калі ўжо вяртацца да пытання, ці ён папярэджваў свой час, з аднаго боку, не, таму што ён быў прадстаўніком арыстакраты, якая таксама мысліла хутчэй такімі катэгорыямі, што не данацыянальнымі, так? І гэта ён быў прадстаўніком свайго асяроддзя, з аднаго боку. А з іншого боку, так, бо на той момент по всій Європі не було ніяких інших варіантів розвиття, повсюдь перемагали національні рухи, це змітало раніший порядок. А зараз ми вертаємося до інших каштовностей. Коли ми кажемо про Європейський Союз,
то мы почали бы думать, слушайте, а может быть, давайте вот не займацца вот этими усталяваннем межаў, перакройваннем, змаганнем за тэрыторыі. Умоўна кажучы, вот зараз можна паехаць у Цешын, за які вот шла вот палітычная канфронтацыя паміж Польшай і Чэхіяй. Каму это важна зараз, як бы рэальна на якім баку это Цешын зараз знаходзіцца, як бы, так? Як бы, калі той мяжы няма, людзі спакойна перасякаюць, як бы, і можа не трэба было як бы класці жыцці людзей за тое, вот, каб вот менавіта там прайшла мяжа, як бы, каб гэтыя землі былі захопленыя. І мы так неяк адчуваем ужо, вот, што вот гэтыя людзі, яны зараз, вот, іх модус ідэй, модус адчуванняў, што яны становяцца таксама, ну, нейкімі прыкладамі для тых же самых моделей Еўрапейскага Саюза. То есть, мовна кажучы, вот, можем сказаць, што якую ролю, напрыклад, тыя ж самыя Гаўсбургі ці Шварценбергі адыгралі як бы ўжо ўсталяванне новых палітычных парадкаў, такіх уже постнацыянальных, як бы, у сучаснай Еўропе. Там яшчэ пытанне ад Катарыны было пра надмагільныя помнікі на польскай мове. Ці праўда, што забараняюць? Ну, тут про сярэдзіну 19 стагоддзя як бы нешта не разумею, тому што я сумняваюся, што... Можа, ты пісаць польскага? Все, як бы, на польскай мове, так? Як бы, да, як бы, гэта быў сапраўды такі перыяд, как бы, наколькі памятаю, мова ідзе пра златагорскія могілкі, і што там быў адыёзны ксёндз, але гэта уже недзека такі канец 19 стагоддзя, не сярэдзіна. Так, как бы, і што ён сапраўды вот настолькі пранікся лаяльнасцю да расійскай імперыі, што забараняў гэта рабіць, як бы. Ну, прынамсі, я стракаў такія сведчанні мемуарыстыцы, я не магу сказаць дакладна, бо я ўжо не так у гэта пытанне паглыбляўся, але такія сведчанні стракаў. А чаму пахавалі менавіта ў Гданьску, а не, напрыклад, у Наваградку, пад Наваградкам, і, можа, было якось завяшчанне пахаваць мяне? Ну, дакладна, в той час зразумела, чаму не пахавалі, але, можа, ёсць нейкае завяшчанне, што просил поховать меня там, чи есть на Наваградах? Па-першае, што на той момант Наваградак это быў БССР, землі былі канфіскаваныя, як бы яго брат Марыян Карэль, які быў у Селюбе, быў таксама арыштаваны бальшавікамі, і толькі ўмешальніцтва Эдварда Рурка дапамагло яго выцягнуць з вязніцы. Але і гэты Рурк вымушаны быў пакінуць, ну, сваю зямлю, таму што, як бы, прыйшла савецкая ўлада, як бы, і памёр ужо у Польшы. Ну, і таму мы разумеем, што, як бы, там, ну, яны ўсё страцілі, як бы, так, як бы, то есть это зямля, якая перайшла, як бы, пад уладу бальшавікоў, як бы, дзе іх маёнткі былі канфіскаваныя, спаленыя, разрабаваныя, дзе касцёлы былі закрытыя, так? Мы разумеем, што, як бы, што это было для каталіцкага іерарха, як бы, як ты можаш быць пахаваным не пры касцёле. І гэта раз, як бы, то есть я думаю, што БССР агулам, як бы, Наваград на той момант не разглядаўся як варыянт. А перапахавалі яго, як бы, паколькі была створана крыпта біскупаў, то бок ідэя была такое сімвалічнае месца ўшанавання памяці. Ну, тому што, ну, гэта было, власна, Эдвард Рурк быў першым біскупам, да, то есть Гданьская дыяцэзія была, як бы, створана, як бы, пры ім, як бы, там, у 24-м годзе ён быў першым біскупам, і, конечно, як бы, это было важна, каб ён там быў пахаваны. То есть я думаю, што гэта, ну, належнае месца, асабліва калі лічыць, што, напрыклад, як бы, у Селюба нічога не засталося, ад Басіна нічога не засталося, як бы, дзе нарадзіўся. А сямейна крыпта пахавання Рурка ў такім стане, што лепш і не зазіраць туды. Таму, як бы, ведаеце. Ну, я думаю, што цалкам слушным рашэннем было, што Эдварда Ваніловіча перапахавалі ў Мінску. Як бы, вот это, ну, такое такое дыскусійнае пытанне, як бы, ці варта кагосьці перапахоўваць. Умоўна кажучы, Эдвард Ваніловіч быў, ну, вот, сваім сэрцам, як бы, так, звязаны на Мінск, як бы, для яго было вельмі балюча,
что он по Рыльской мирной домове вымушены был выехать, как бы, так, как бы, то есть он переживал это все весь час как свою некую такую особистую травму, да. И он там побудовал костел у Мінську для своих детей, у память про их, как бы. И то, что его там, ну, з Бидгощі, где он просто жил в миграции и отчувал себя цалком несчастным, как бы, и вот, непритуленным и далее, что его вернули на родиму, это было абсолютно слушное решение, как бы, так, перепоховання його у Мінську. Марію Магдаліну радівіл так само, якби, да, то есть, тому що, якби, ну, вона жила в міграції у Швейцарії, так само, якби, от, якби, просто это вимислово, вона там відчувала себе ніяк викинутою, якби, да. Але, умовно кажучи, коли повставало питання про переховання Косовця Калиновського у Мінську, я казав, слухайте, це ж ніяка вар'ятська ідея, так? Якби, Вільня це було для його, ну, політичною столицею, Велике князство Литовське, за одродження якої він змагався, так, якби. І він там, от, город такий він любив, його був медальйон з Матері Божої Вострабрамської, якби, і він був похований своїми поплічниками, якби, там, да, якби, і ставить питання, що його треба з Вільні чомусь везти в Мінськ, тільки для того, щоб задовольнити білоруський націоналізм, ну, це ніяк це було абсолютно диковато. Добре, може ще які питання? Апошнє. Калі не, я б хотів ще раз подякувати Олексію і думаю, вельми класно ось розглядати і місцеву історію з такої біографічної перспективи. І вельми шмат, знову ж, слоїв відкривається, так, і ось про життя одного чоловіка, і знову ж, що 20-го стагоддя, як мінімум полова його, вельми яскраво проявляється, і я думаю, може в неких моментах легче навіть відчути, емпатувати з чоловіком, зрозуміти, ось які процеси історично відбувалися, які вибори стояли перед людьми. І знову ж цікаво, що це ось род зв'язаний з Новоградщиною. Так, я уже трошки добавлю, я ще раз подкреслю, что я удивился, что насамрэч, как бы, что вот эта плеяда людей, які были все з одних околиць, как бы, да, то есть это там, ну, 10-15 кілометрів один на другого, якби, вони народилися. Ще треба, можна ще було сюди додати ще Вітальд Чечот, так само такий значний католицький діяч, і знову ж викладчик Петербурзької академії. Это все вони були з одної місцевості, такі свояки, які от, ну, просто зіграли от визначальну роль у тим, як відновлялася католицька церква після війни. А Фабіан Абратович ще і у Харбіні засвітився, так, якби, у Китаї, де так само означало, якби, от, католицьку церкву Сходнього Обраду. Апошнє питання. Мене цікавить, можливо, мабуть, ви, коли розглядали біографію Рурка і інших діячів, ви можете надати які поради білорусам, які зараз сутикаються з висилкою і наднаціональними умовами, так би мовити. Что можно вынести из этой истории и что мы можем с собой нести про наше життя теперь? Добре питання. Я навіть не ведаю, що сам Рурк мог би на його відказати. Але мені здається, що якби, це досвід чоловіка, який, по-перше, нес у себе сімейну традицію, так? То есть для його було вельми важно, там, откуда він походив, якби, хто були його продки, якби, і це для його, якби, він заховував до кінця свого життя, так? Якби, то есть при тим, що він там позбігав там яких таких от етнічних визначень, але от сімейна традиція, це для його було, ну, якби, основою, якби, так? То есть корінь, якби, там, його індивідуальності, так? Якби, і на чим він просто вибудував себе. І мені здається, що вот это заховування вірності своєї сім'ї, своєму роду, своїй землі, якби, це, ну, от, то, що з'являється підмурком, якби, так? Якби, політичні ситуації бувають різні, так? Якби, нас там можуть вигнати, ми там можемо вислати, можемо самі переїхати, тому що, якби, ну, не бачимо ніякої можливості там, от, існувати у ніяких політичних умовах. Але при цьому, якби, заховувати,
ну, нейкую адданасць сабе, гэта як бы свайму паходжанню, як бы гэта прынцыповая рэч. Мы, конечно, можам як бы там спрабаваць там стаць там лепшымі палякамі, лепшымі рускімі ці яшчэ кімсьці, але вось гэтыя повязі паходжання сям'і, як бы, это тое, што нам таксама стварае нейкія вельмі важныя сацыяльныя сувязі, так? Як бы, таму што іх вельмі цяжка перарваць, як бы ты можаш быць сваім там у нейкім коле, як бы, таму што поўнасцю сваім, напрыклад, у той же самай Польшы вы ніколі не станеце. Але як бы, вот, важна быць кімсьці сярод сваіх, як бы, да, каб адчуваць як бы, еднасць. І гэта, ну, вот, можна дзякуючы вот такой вот адданасці свайму паходжанню, сваёй зямлі. Думаю, выдатнае месца на чым скончыць сённяшнюю лекцыю. Ще раз дзякую, Алексей, дзякую всім, хто завіталі.